Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ай, не. Пачакайце. Нешта ў мяне недастаткова голасна атрымалася павітацца. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. О, вот цяпер лепш. Ой, прывітанне ўсім. Буслік, салют. У нас штосьці здарылася? Чаму ты так вырашыў? Ну, ты так крычаў, Топа. Я подумаў, до нас хтосьці забраўся, і ты яго праганяеш. Ой, ну ты дзівак, Буслік. Хто ж до нас можа забрацца? А на каго тады ты крычаў? Не на каго, а навошта. І навошта? Бо я працую над сваім голасам. Ого, а навошта над ім працаваць? Каб мяне ў любы момант пачулі вядома! Ой, а што, бывае такое, што цябе не чуюць? Мне здаецца, ты вельмі гучны. І я так думаў, але, відаць, я гучны недастаткова. Чаму ты так вырашыў, Топа? Ну, проста мы сёння на занятках паспрачаліся. О, на якую тэму? У нас быў урок фізкультуры на вуліцы. І ў канцы настаўніца дазволіла нам пагуляць. О, здорова! Было б, калі б мы пагулялі. Але ў нас не атрымалася. А чаму? Таму, што мы не вызначыліся, у што будзем гуляць. Адны прапаноўвалі хованкі, другія бег на выперадкі. Карацей, мы крычалі усе разам. А потым час уроку скончыўся. І ты вырашыў, Топа, што табе трэба навучыцца крычаць гучней за ўсіх? Ну так! Калі б я змог усіх перакрычаць, мы б дакладна паспелі пагуляць. І ўвогуле, я лічу, што ў спрэчцы заўсёды перамагае той, у каго голас мацней. Чаго засумаваў, Буслік? Да нічога. Проста я зразумеў, што ніколі нікога не пераспрачаю, бо ў мяне голас зусім слабенькі. Ой, Буслічак, не сумуй! У цябе ж ёсць лепшы сябар Топа. І ты будзеш удзельнічаць у спрэчках за мяне? Ну, навошта? Мы табе самому выпрацуем моцны голас. Лічыш, гэта магчыма? Пэўнены, будзем трэніравацца разам. Ну, добра. Давай паспрабуем. А што трэба рабіць? Так, спачатку глыбока удыхні. Цяпер шырока адкрый дзюбу. Як у доктара, калі горлачка паказваў? О, яшчэ шырэй. І не выпускай паветра. Давай, рабі ўдых, адкрывай дзюбу і крычы. Не, гэта ты зараз не пастараўся, сябар. Да неяк няёмка крычаць. Што гледачы пра нас падумаюць? Як што? Сябры, вы бачыце, мы голас трэніруем. Можаце далучыцца. Так, зрабіце ўдых. Адкрыйце шырока рот. І крычыце моцна-моцна. Буслік, давай разам. Я за сяброў ступлюся я. Хто тут крыўдзіць маіх маленькіх, а? Сцеражыся, зараз як дам. Ой, Коцка, прывітанне. Добрый вечар. Прывітанне. Ну, дзе крыўдзіцель, а? Ён мяне напалохаўся і пад стол схаваўся. Коска, тут акрамя нас нікога няма. Чаму ты вырашыла, што нас хтосьці крыўдзіць? Як чаму? Вы так крычалі, што я з кніжкі пра папялушку мігам да вас прыляцела. Яшчэ і мяцёлка ў яе прахапіла у якасці зброі. Менавіта, што першае на вочы трапілася, то і прахапіла. Ой, Коска, прабач, што
мы тебе напалохали, у нас усё ў парадку. А чаму вы тады крычалі? Мы тренировалися. Крычаць? Ага, выпрацоўвалі моцны голас. Ого, а навошта вам гэта? Як навошта? Мы хочам заўсёды перамагаць у спрэчках. Ага, а гэта атрымліваецца ў таго, у каго голас грамчэй. Ха, і вы так лічыце? Ага. Ого, і памыляецеся, сябры. Правда? А як жа тады пераспрачаць кагосьці? Эх, маленькія, справа ў тым, што крык нікога не робіць правым. Калі ты крычыш, іншыя проста палохаюцца ці злуюцца, але не слухаюць твае словы. А, дык вось чаму мы не змаглі дамовіцца пра гульню. Бо не слухалі і не чулі адзін аднаго. Лепш за крык працуюць чароўныя словы. О, якія? А мы іх ведаем? Дакладна. Спакойная, давайте падумаем разам. Ці я хачу растлумачыць, чаму так думаю значна лепш, чым крык. Так што гаварыць трэба па чарзе, інакш ніхто нічога не разбярэ. Эх, калі б я раней ведаў тое, што ты расказала, Коска, мы б сёння пагулялі. Значыць, мы можам перастаць трэніравацца крычаць. Вам абавязкова трэба спыніцца. Інакш заўтра ўвогуле не зможаце размаўляць ці будзеце толькі шаптаць. Дзякуй за тлумачэнне, Коска. Ой, і за тое, што прыляцела на дапамогу. Калі ласка. А зараз, калі мы ўсе справы скончылі, давайце глядзець мультфільм. Добрая прапанова. Глядзім, сябры. А зараз усім дзеткам час рыхтавацца да адпачынку. Зубкі чысцім, тварыкі і лапкі мыем. І бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Глядзець самыя цікавыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лески, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.